Лузеры. Волаты. Фантазеры. Першапраходцы. Беглые. Выгнанцы. Безотказные дети. Пророки. Пророки волаты, кольки можно. Айцы-заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі былі першымі нашымі палітыкамі. Можа, не лепшымі. Але першымі. Таму яны героі. Але кім яны былі, гэтыя людзі? І чым была Беларуская Народная Рэспубліка? Беларуская Народная Рэспубліка – наша першая сучасная дзяржава. Не было б яе, не было б БССР, не было б і сучаснай Беларусі. Заўважце, што з 1918 году нашая дзяржаўнасць ужо ніколі цалкам не перарывалася. Усе з ёй мелі лічыцца, і рускія, і немцы, і палякі. Ёсць такі народ – беларусы. Так, яна праіснавала зусім нядоўга, але гэта быў прарыў пасля доўгага летаргічнага сну. Адкрыццё, падняты сцяг, дэкларацыя «Мы, беларусы, ёсць». І БНР, заўважце, не сама развалілася. Яе знішчалі. Гэта гісторыя пра дзяржаву, якая паўстала насуперак усім. Беларуская Народная Рэспубліка – гэта вялікі паветраны замак. Дзяржава – а дзе тая дзяржава? Дзе яе межы? Дзе яе войска? Дзе яе грошы? Пакажыце, калі ласка. Гэта фантазійны праект, у які людзі паверылі, пайшлі за ім, а там пустка, нічагусенькі. Бо нават тыя айцы-заснавальнікі, яны перасварыліся паміж сабой. Нічога не нагадвае, дарэчы. Яны не ведалі, што рабіць, з кім рабіць, як рабіць. Ну і вось дзе, у якім месцы яны героі. Можа быць, варта ўрэшце цвяроза ацаніць тое, што адбылося ў 1918 годзе і на тых лідараў глянуць па-іншаму, каб не паўтараць іх памылак. Гэта гісторыя пра людзей, якія паверылі ў казку, якую самі сабе прыдумалі. Сярэдзіна кастрычніка 1925 году. Берлін. Тут праходзіць другая усебеларуская канферэнцыя. Вялікая нарада беларусаў палітэмігрантаў, скліканая па ініцыятыве Александра Цвікевіча, прэм'ера БНР у выгнанні. Што рабіць далей? Куды рухацца? Для працы з эмігрантамі з савецкага боку прыбылі нават Янка Купала, Зміцер Жылуновіч, Міхась Чарот. Усё для таго, каб уламаць палітыкаў-эмігрантаў, здаць мандаты на карысць БССР, прызнаць Менск адзіным цэнтрам. Палітыкам абяцалі грошы, пашпарты, а галоўнае – вяртанне на радзіму. Квіток у адзін канец. Беларуская Народная Рэспубліка, абвешчаная ў Менску 25 сакавіка 1918 года, ніколі так і не стала паўнавартаснай дзяржавай. Палітыкі, тыя, каго мы бачым на знакамітым фота, Іван Серада, Язэп Варонка, Петро Крачэўскі і іншыя, гэты першы беларускі кабмін, яны насамрэч нічым не кіравалі. Адзін нямецкі афіцэр назваў урад Варонкі мужыцкім. Не таму, што там была ўсяго адна жанчына, хаця гэта праўда, а таму, што ўсе яны выхадцы з-пад сялянскіх стрэхаў, сацыялісты. Калі пазней савецкая прапаганда казала «буржуазны ўрад», дык гэта смех, бо палітыкі былі левыя. Другая устаўная грамата БНР абвяшчала скасаванне прыватнай уласнасці. Як вам такое? Прэм'ер Язэп Варонка меў 26 гадоў. Скончаную вышэйшую адукацыю там мелі ўсяго трое – Серада, Заяц і Бялевіч, ветэрынар і 2 юрысты. Палова ўраду – халасцякі, ні кала, ні двара. Крута, праўда? І чаго б яны нам настваралі? Якую Беларусь? Лёгка сёння крытыкаваць БНР, а вы паспрабуйце збудаваць нешта трывалае тады, у 1918. Акно магчымасцяў? Добра. Менск заняты немцамі, і яны не гараць жаданнем прызнаваць некую там беларускую ўладу. Побач бальшавікі і цэлая арда п'янай, дэмаралізаванай салдатні з усёй імперыі. Хто яшчэ? Палякі? У іх свой інтарэс. Адкуль браць грошы? Войска. Нават беларусы, мабілізаваныя ў царскую армію далёка, на румынскім фронце. Сотні тысяч беларусаў у прымусовай эвакуацыі, на Волзе, на Доне. Пусты край. Ніводная заходняя дзяржава БНР не падтрымала ані рэсурсамі, ані зброі, ані палітычным прызнаннем. Так, магчыма, абвяшчэнне БНР было авантурай, рызыкоўным крокам, паходам ва-банк? Але так дзейнічалі ўсе, ад Пілсудскага і Петлюры да Сталіна. Гэта ўсё авантуры з розным поспехам. І што,
Судзіць цяпер сваіх за тое, што спрабавалі і не атрымалася? Першы кабмін БНР, народны сакратарыят, гэта спачатку 12, пасля 15 чалавек. Ён быў утвораны ў Менску 20 лютага 1918 году. За 5 дзён да таго, як Менск зоймуць немцы. За месяц да абвяшчэння незалежнасці беларускай дзяржавы. Але кім былі гэтыя людзі? Дзеці сялянаў, мяшчанаў, арендатараў. А вось арыстакратаў ці генералаў там чамусьці не было. 11 беларусаў, 2 яўрэяў, 1 украінец і 1 рускі. Усе не беларусы адваліліся пасля абвяшчэння незалежнасці. Жанчына, дарэчы, была ўсяго адна, Палута Бадунова, сакратар сацыяльнай апекі, бо мела досвед у школьніцтве. А які досвед мелі астатнія? Вайсковы. Палова ваявала ў Першую сусветную. Кастусь Езавітаў паспеў скончыць вайсковую вучэльню, таму стаў адразу упаўнаважаным па вайсковых справах, міністрам абароны ў 24 гады. За плечыма Смоліча і Крачэўска была духоўная семінарыя, хоць па поглядах яны, канешне, сацыялісты. Дарэчы, як і Сталін. Дык чаго ж не хапіла першаму беларускаму кабміну? Адукацыі, досведу палітычнай барацьбы, можа быць, злосці альбо фанатызму? Усе яны былі новымі людзьмі ў беларускім руху, пазнаёміліся ў гады Першай сусветнай. Але не гэта галоўнае. Самы беларусы, народ у шырокім сэнсе пра Беларусь нічога не ведаў. Гэта была новая ідэя, фантастычная. Нават у сямейным коле палітычныя ідэі першых беларускіх міністраў не заўжды знаходзілі падтрымку. Ты куды сабраўся? Што ты на сябе паначапляў? Што гэта такое? Это фуражка. А гэта наш сцяг. Бела-чырвона-белы. Слёзы, кроў і пот беларускага народу. Які слёзы? Які пот? Беларусі. О, Боже. Родная моя, мы беларусы і маем мець сваю дзяржаву. Пачакай. Пачакай. Вось якія беларусы? Увогуле, дзе яны? У мяне цётка з-пад Стоўбца. Так яна полька. Ты праваслаўны. Значыцца, ты рускі. За стенкой у нас жыве Мойша Абрамович. Так ён жыт. Дзе тут беларусцы? Пакажы мне, пакажы, дзе яны жывуць-то? Усюды. Ад Смаленску да Крынак. Ад Звінску аж да Чарнігава. Я табе пазней мапу пакажу. Мапу ён пакажа. Табе што з гэтага ўсяго? Мы будуем сваю дзяржаву. І у нас паседжанне народнага сакратарыяту. Сарака. Што? Ты што, сацыяліст? Ты вось гэты, каб адняць всё і падзяліць, каб тут кіравала галота? Рваніна? Той, усё павінна быць па справядлівасці. Зямля мае належаць народу. Боже мой, во што ты ўлез? Дай мне гэтую чапку сваю, я яе схаваю, каб ніхто не знайшоў. Не дуры галавы. Мне на паседжанне трэба. Мы ў Менску ствараем свае ўзброеныя часткі. Бярэм горад пад кантроль. А ты там хто? Жалаванне тебе хаця б плоціць, но... А я народны сакратар. Народный сакратар? Так. Мамочки, у меня муж народный сакратар. А не брэшаш? Да дзе ж? Ладно, давай сюда свою чапку. Давай, я перашыю просто кукарду якую-небудзь. Калі. Мяне чакаюць. Муж. Народный сакратар. Беларускі. О, божашки. Што ж гэта будзе? Господи, прости. Якія актывы былі ў першых беларускіх палітыкаў? Якія шансы? Немцы, заняўшы Менск, адразу ж выгналі народны сакратарыят з губернатарскага дому, скінуўшы беларускі сцяг. Праз пару дзён дазволілі аднавіць дзейнасць, але толькі ў фармаце беларускага прадстаўніцтва, каб мець канал сувязі з насельніцтвам, не больш. Іх логіка чыста вайсковая, зразумелая. А логіка самога кабміну? На што быў разлік? На шырокую народную падтрымку. Яны ж сацыялісты, толькі вось у плане агітацыі яны яўна прайгралі бальшавікам. Тыя былі майстрамі маляваць каляровыя карціны, як будзе файна жыць пры камунізме. А вось людзей з грашыма
чыноўнікаў, прафесійных вайскоўцаў, Кабмін ад сябе адштурхнуў, бо дэкларавалі міністры той самы сацыялізм. Быў разлік на дапамогу суседзям, на захад, на немцаў, на ўкраінскія крэдыты, але сітуацыя мянялася кожны тыдзень. А яшчэ не было згоды паміж сабой. Гэта нам здаецца, што БНР адзіная сіла, маналіт, але гэта ласкутная коўдра, і кожны гэтую коўдру цягнуў на сябе. Праз месяц пасля тэлеграмы Кайзеру палова кабінету адвалілася, а саміх аўтараў тэлеграмы беларускія эсэры пастанавілі забіць сваіх. Пасля быў новы Кабмін з Раманам Скірмунтам, пасля яшчэ адзін вышэйшая рада, найвышэйшая рада, урад у горадні, урад у коўні. Першы беларускі прэм'ер Язэп Варонка пасварыўся з усімі, а пазней з'ехаў у Чыкага. Ён, дарэчы, перажыў усіх міністраў таго свайго першага ўраду. Яны, як правіла, памерлі не сваёй смерцю. Жанчыны БНР – гэта не толькі жонкі ўрадоўцаў, якія з імі рэгулярна сварыліся, не толькі дзяўчаты з горадні, якія вышылі сваімі рукамі і задарылі ваярам слуцкага збройнага чыну прыгожы сцяг з пагоняй. Не, Палута Бадунова, першая міністарка БНР, фурыя, валькірыя. Яна ламала стэрэатыпы пра ролю жанчыны ў палітыцы і грамадскім жыцці. Рэвалюцыянерка па метадах, сацыялістка па поглядах, пры гэтым педагог, настаўніца. Яна вернецца ў БССР, наіўная. Яе расстраляюць у 1938 годзе. Бадунова была закаханая ў Тамаша Грыба, яшчэ аднаго міністра, але ён абраў маладую німфу Паўліну Мядзёлку. Таксама дзеячку БНР, фэм-фаталь беларускага руху. Яе мы ведаем як музу Янкі Купалы. Яна, дарэчы, усіх перажыла. І сяброў, і ворагаў, і сваіх каханкаў. Памерла ў 1974 годзе і нават пакінула ўспаміны сцежкамі жыцця. Да генерацыі БНР адносіцца і Вера Маслоўская. Яна паходзіла з Беласточчыны, як і Язэп Варонка. Адно, што той паехаў у Штаты, а Вера засталася партызаніць супраць Польшчы, бо так казаў прэм'ер ураду БНР у Коўні Ластоўскі. Толькі што Ластоўскі у Літве, а Маслоўская атрымала ў плечы 6 год турмы. І гэта вельмі лайтова, бо жанчына. Іншыя ўдзельнікі працэсу беларускіх партызанаў плацілі за барацьбу жыццём. Сімвалічна, што перад смерцю ў Празе ў 43-м годзе Васіль Захарка, прэзідэнт БНР у замежжы, апошні з магікан, перадаў архіў БНР жанчыне, Ларысе Геніюш. Той самы архіў, за які яе выкралі ў СССР і далі 25 год гулагу. БНР пачыналі мужчыны, а вось неслі гэты крыж часта акурат жанчын. Здаецца, БНР не ўяўляла хоць якой сур'ёзнай небяспекі для Масквы, ды і нават для савецкага Менску. Вайсковыя сілы, тыя, каго мы называем жаўнерамі БНР, былі раскіданыя па розных частках і ніколі не былі адзінай арміяй. Асобна беларусы ў літоўскім войску, асобна генерал Булак Балаховіч са сваёй арміяй, асобна случакі. Міністры БНР, будзем шчырымі, правалілі вайсковы кірунак. Але чаму ў СССР іх баяліся? Чаму з'явілася патрэба ў той самай берлінскай канферэнцыі ў 1925 годзе, калі міністры здалі свае партфелі і фактычна прызналі савецкі Менск як адзіны беларускі цэнтр? Нагадаю, сапраўдным ініцыятарам той канферэнцыі быў савецкі бок, а выканаўцам быў агент Александр Ульянаў, спецыяліст па беларускім пытанні. Дарэчы, ён таксама загіне падчас сталінскага тэрору ў 1937 годзе. Выкарысталі і выкінулі. А баяліся БНР у Маскве таму, што ў сярэдзіне 20-х гадоў у паветры яшчэ пахла порахам. Будзе новая вайна, межы зноў загуляюць туды-сюды. А ўрад БНР можа вярнуцца ў Менск, каб кіраваць, улічыўшы усе свае памылкі. Таму і ліквідацыя БНР была жыццёва важнай. Серада, Смоліч, Бялевіч, Заяц, а за імі Ластоўскі ды іншыя былі выцягнутыя ў Савецкі Саюз пад гарантыі бяспекі, дарэчы, з перспектывамі добрых пасадаў, каб знішчыць, каб у Беларусі не было палітычнай альтэрнатывы. Дык можа гэта мы зараз недаацэньваем БНР, а ў Крамлі добра ведалі, наколькі гэта небяспечна. Просто гляньце для цікавасці на мапу Беларускай Народнай Рэспублікі. Мяжа з Расіі там праходзіць за 230 кіламетраў ад Масквы. А колькі гэта? 1-2 дні на танку. Вось я ўсё магу зразумець. Магу зразумець, чаму БНР не атрымалася як дзяржава.
войска не было, рэсурсаў не было, народ цёмны сляпы быццам крот, як пісаў Богданович. Дарэчы, калі пра літаратуру, то ўзгадай тутэйшых Купалы. Сама п'еса – гэта лепшы адказ на пытанне, чаму БНР не атрымалася. Так, але я не магу зразумець, якога лешага. Усе гэтыя цудоўныя людзі, Серада, Смоліч, Заяц, Белевіч, Бадунова і іншыя, навошта яны спачатку выракліся, здалі мандаты БНР, а пасля вярнуліся ў БССР. А ты не разумееш сувязі паміж здалі мандаты і вярнуліся? Яны ж не зракліся ідэалаў 25 сакавіка, наадварот. Яны бачылі працяг сваіх ідэяў у БССР, у тым фармаце савецкай Беларусі, які мы бачым у сярэдзіне 20-х. Дзе беларусізацыя, дзе Купала і Колас стаюць народнымі паэтамі, дзе чырвоную армію вучаць па беларускіх падручніках, дзе ствараецца акадэмія навук, нацыянальны універсітэт. Яны паверылі, што гэта і ёсць тая Беларусь, якой яны хацелі. Але гэта аказалася хлуснёй. Смоліча расстралялі, Бадунову расстралялі, іншых замардавалі ў застенках, закатавалі ў падвалах, і Ластоўскага таксама, і Луцкевіча праз шмат гадоў, і Езавітава таксама. Ты гэта цяпер ведаеш, разумачка. А ўяві сабе Берлін, 1925 год. Нікому ты ў той Еўропе не патрэбны. Вайны з СССР не прадбачыцца, а да цябе едзе не Васкрэсенскі, а Купала, Шарот, Жулновіч і упрошваюць вяртацца ў Менск. І не на каленях, каб паўсці, а разам будаваць краіну. Клас. Вось і паверылі. А пасля аказаліся ў суседніх ямах. І Жулновіч, і Чарот, і Смоліч, і Бадунова. І нават тыя геніі савецкай выведкі, якія закруцілі ўсю гэту аперацыю. Вось так. Дык, а ці быў сэнс гэтага ўсяго? Чаго гэтага? БНР, як праекта. Вось 25 сакавіка, гэта ж свята, так? Мы бярэм сцягі, ідзем кудысьці, кажам прыгожыя словы. А па факце, калі ты чытаеш архіўныя дакументы, думаеш, аналізуеш, то атрымліваецца, што гэта такое свята са слязамі на вачах. Гэта сімвал. Сімвал чаго? Сімвал наіўнасці? Дзяржаўнасці. Падумаю ў наступным ключы. БНР – гэта вялікі палітычны праект, стартап, як хочаш. І перад табой першапраходцы, якія робяць усе стаўкі на яго, насуперак усяму свету навокал, насуперак часу, сацыялогіі, насуперак сваім блізкім, і вось гэтая смелая ідэя не страляе. Асечка. Яны, айцы-заснавальнікі, губляюць усё. І ці маем права мы сёння іх за гэта асуджаць? Але мы, напэўна, можам быць трохі больш прагматычнымі. Здаецца, што нашыя першапраходцы, дзякуй ім, нізкі паклон, канешне, яны трохі загуляліся ў нейкія такія знешнія атрыбуты. У каго які партфель, хто які міністр, пашпарт БНР, мандат БНР. А, напрыклад, у Менскай губерніі ў 1918 годзе звыклыя людзі, сяляне, яны нават не чулі пра тое БНР. Хочацца сумна пажартаваць. Гэта праблемы жыхароў Мінскай губерніі. Гэта праблемы нашыя з табой, у тым ліку дасюль. Бо з таго самага часу і пайшла гэтая заведёнка. Народны ўздым, эйфарыя, разгром і эміграцыя. Або турма. Або расстрэл. Дык гэта айцы БНР вінаватыя, хочаш сказаць? Ну, ніяк. Стваральнікі Беларускай Народнай Рэспублікі, як ні круці, заскочылі ў апошні вагон гісторыі. Каб не яны, цяжка сабе ўявіць, што Беларусь наогул адбылася б у 20 стагоддзі. І разговаривали бы мы на нормальном языке. Ці маўчалі б на нармальным языке усімі 6 губерніямі. Так, добра, але якія нам з гэтага ўсяго ўрокі?
Не сварыцца паміж сваімі, не верыць чужым, быць рэалістамі, як ты сама кажаш. Ніхто свабоду за бясплатна не дасць. А як вы думаеце, шаноўныя? Пішыце ў каментарах, калі вам, канешне, гэта бяспечна. І будзе вам шчасце. А няшчасця не будзе. Да сустрэчы. Пакуль.